Вітання! Зараз ми вам хутенько розкажемо, що таке дранік сервер і чому наша ідея сподобається вам навіть у тим випадку, коли ви не зовсім айтішник. Мы гэта фаланстер, арганізацыя гікаў для грамадства. Мы працуем з лічбавым валанцёрствам, адкрытымі ведамі і свабодным праграмным забеспячэннем. Влетку прошлого года мы вырашили, что для такой организации, как наша, иметь свой сервер – это необходимость, и усталявали его у дата-центре. Навошта? Свой особистый сервер, дранік сервер, бо мы любим, как было натурально, это и высокохуткостный интернет, и больше стабильная праца наших сайтов и проектов. Дранік сервер – гэта агульная справа для ўсіх, хто ахвяруе сваёй энергіяй і час для паляпшэння грамадства. Наша крада – делиться и клопотиться. Тому мы пропонуем юзать наш сервер, калі вы громадская организация, якая ожидая робить жыццё грамадства лепей, альбо IT-волонтер, які мае ідэю проекта і хоча увасабіць яе ў рэальнае жыццё. Каб наші з вами проекти працювали устойліва, нам патрэбна утрымліваць сервер у дата-цэнтры, і гэта каштуе грошай. Зрабіўшы ўзнёсак, вы забяспечыце працу сервака, а значыць усіх класных і карысных для грамадства праектаў. Та сума, що ми зберемо, пойде на розміщення сервера у дата-центрі на 2 гады. Мы шмат чаго робім, зрабілі і абавязкова зробім. Дранік сервер – гэта агульная справа для ўсіх тых, хто ўкладвае сваю энергію і час у развіццё і паляпшэнне грамадства Беларусі. Адшкадуй на дранік сервер, гэта дапаможа нам, ініцыятывам і ўсім тым, хто зацікаўлены ў паляпшэнні грамадства Беларусі.